Ой жа, недарэмна кажуць, што Баравуха гэта каціны гарадок, кацінае мястэчка. У нас тут катоў вельмі любяць, падкармліваюць гэтых коцікаў. У нас так тут шмат, іх тут нават трохі балуюць. Тут побач у Наваполацку бывае такое, што людзі бяруць сабе коціка, маленькага такога кацёнка, пагуляюцца з ім, а потым, як ён ужо ім трохі ўжо абрыдне, то они яго ўжо выкідваюць у лес, і гэтыя коцікі сюды прыходзяць на гук цывілізацыі. А ў нас іх тут любяць, кормяць, балуюць. Яны тут такія дагледжаныя, прыгожыя. Так што вось, каму трэба коцікаў, прыязджайце сюды, у Баравуху, пытайцеся, якія з іх свабодныя, бярыце. Будзе вам цеплыня і пяшчота ў доме.